Калапс на мяжы ў чарзе на выезд чакаюць да 3 сотняў. Не хапае выхавацеляў у дзіцячых садках. Рака Прыпяць крытычна абмялела, а ў Чарнобылі пачаўся пажар, які пагражае Гомлю. Заўтра ў Беларусі чакаюцца залевы, у тым ліку ў сталіцы Менск зноў можа падтапіць. З вас падабайкі і каментары, а мы пачынаем праграму «Белсат онлайн». Ад сёння да 24 жніўня па ўсёй Беларусі пройдуць рэйды ДАІ. Інспектары будуць правяраць, як перавозяць сыпучыя грузы і сельскагаспадарчую прадукцыю. Асаблівую ўвагу звернуць на размяшчэнне і стан грузу, выкарыстанне ахоўных тэнтаў, а таксама недапушчэнне забруджвання дарог. Паводле ДАІ мэта кампаніі павысіць бяспеку грузавых перавозак за парушэнне, у тым ліку допуск да перавозкі няспраўнага транспарту або адсутнасць неабходных дазволаў службовых асобаў могуць прыцягнуць да адміністрацыйнай адказнасці. Тысячы аўтаў і да 3 сотняў чакання. На беларуска-польскай мяжы пасля выходных захоўваюцца вялізныя чэргі. Гэтак сёння раніцаю выезду ў Польшчу чакалі больш за 2000 легкавікоў і аўтобусаў. Найгоршая сітуацыя ў Берасці. У электроннай чарзе перад пунктам пропуску стаялі 1220 легкавікоў і 56 аўтобусаў. Паводле паведамленняў падарожнікаў, чакання там даходзіць да 3 сотняў. Адзін з кіроўцаў аўтара сказаў, што чакаў запрашэння з электроннай чаргі 43 гадзіны. Пасля гэтага праходжанне мяжы заняло яшчэ каля 6 гадзінаў. На фоне чэргаў перакупнікі прапаноўвалі месца ў зоне чакання па цане да 700 рублёў. Вялікая чарга і сярод грузавікоў. Агулам выезду ў Польшчу чакалі 1325 фураў. У адваротным кірунку сітуацыя значна спакайнейшая, хоць правяранні на беларускім баку таксама могуць займаць некалькі гадзінаў. На літоўскім кірунку чэргі значна меншыя, а перад латвійскімі пераходамі легкавых аўтамабіляў раніцай не было. 8гадовы хлопчык падпаліў салому ў полі каля вёскі Шаматова ў Смаргонскім раёне. Да прыезду ратавальнікаў агонь паспеў ахапіць 3 скірды саломы ў рулонах. Як высветлілася, дзіця знайшло на вуліцы запалкі і разам з іншымі дзецьмі пайшло ў поле. Хлопчык падпаліў салому, а калі агонь хутка распаўсюдзіўся, паспрабаваў самастойна яго патушыць. Не здолеўшы справіцца з полымем, ён уцёк. Ратавальнікі некалькі гадзінаў спрабавалі даць рады пажару. Агонь знішчыў 450 тонн саломы. Ніхто не пацярпеў. У Менску на вуліцы Варвашэні гарэў прыватны жылы дом. Калі прыехалі ратавальнікі, ужо гарэў дах. Пажар ліквідавалі, абышлося без пацярпелых, прычыны высвятляюць. У Магілёве ж загарэўся гараж на вуліцы Ушакова. У выніку пажару знішчаныя дах гаража і 2 аўтамабілі, пашкоджаная маёмасць усярэдзіне. Планавалі вяселле, але адпачынак пасля заручынаў стаўся фатальным. 21гадовы Глеб Мельнік і 20гадовая Настасья Філюк з Берасця сярод 4 беларусаў, якія загінулі ў аварыі ў Грузіі 12 жніўня. Тады мікрааўтобус з турыстамі вяртаўся з высакагорнага курорту Гамімства. Машына з'ехала з дарогі і сарвалася ў цясніну. Яшчэ 15 беларусаў атрымалі траўмы. Глеб і Настасья вучыліся ў адной берасцейскай школе і былі разам некалькі гадоў. Дзяўчына пазней паступіла на эканаміста ў Пінску, Глеб захапляўся лоўляю рыбы і страйкболам. Кіроўцу мікрааўтобуса, у якім ехалі маладыя людзі, затрымалі. Следства высветліла, што ён не меў неабходнай катэгорыі пасведчання для перавозу такой колькасці пасажыраў. Яму пагражае да 10 гадоў турмы. Паводле мясцовых жыхароў на дарозе, дзе адбылася аварыя, можна адчуць смурод перагрэтых тармазоў. У той жа аварыі загінулі 38гадовы Сергей і 50гадовая Жанна. Сёння сталася вядома, што целы ўсіх 4 ахвяраў ДТЗ даставілі ў Менск. У адным з менскіх дзіцячых садкоў за год змянілася ўжо 5 выхавальнікаў. Пра гэта расказала маці аднаго з дзяцей у TikTok. Паводле жанчыны, цяпер сям'я чакае яшчэ 2 новых работнікаў і спадзяецца, што яны затрымаюцца хаця б на год. Маці кажа, што дзіця прызвычаілася да групы, але праз пастаянныя замены не паспявае прывыкнуць да выхавальніка. У адміністрацыі садка ёй адказалі, маўляў, дзеці мусяць прывыкаць да любой дарослай, якая прыходзіць раніцаю. У каментарах сярод прычынаў звальненняў называюць нізкія заробкі, стрэс і канфлікты з адміністрацыяй, ды нярэдка з бацькамі. Праблема не толькі ў гэтым садку. У Менску шукаюць больш за 120 выхавальнікаў і каля 150 нянечак. Выхавальнікам прапануюць заробак ад 1000 да 2600 рублёў, нянечкам жа толькі да 1300. Верасень ужо на даляглядзе. Большасці беларускіх школьнікаў не трэба спецыяльна атрымліваць медычную даведку да пачатку вучэбнага году. То бок, калі дзіця
ужо вучыцца ў школе, а тэрмін дзеяння папярэдняй даведкі яшчэ не скончыўся, можна не ісці ў паліклініку напрыканцы жніўня. Планавы медагляд праводзяць раз на год у месяц нараджэння дзіцяці. Тады ж па выніках дыспансарызацыі афармляюць новую даведку. Аднак для першакласнікаў ёсць выключэнне. Перад паступленнем у школу дзіця павінна прайсці медычнае абследаванне і атрымаць адпаведную даведку. Меддаведка таксама спатрэбіцца пры першым паступленні ў дзіцячы сад або яслі. А вось для спартыўных секцый могуць патрабаваць асобную даведку з допускам да пэўных фізічных нагрузак. Таму патрабаванні лепш загадзя ўдакладніць у трэнера. Цяпер па Прыпяці можна хадзіць пешкі. На некаторых участках у Мазыры замест вады голы пясок. Фота абмялелай ракі апублікаваў мясцовы блогер Алексей Астапенко. Яшчэ некалькі дзён таму на пясчаных выспах жыхары каталіся на роварах. Цяпер зніклі і тыя выспы. Узровень вады на гідрапосце ў Мазыры апусціўся да мінус 7 сантыметраў адносна нулявой адзнакі. Праўда, апошнімі днямі падзенне запаволілася. Абсалютны антырэкорд зафіксавалі ў верасні 2015-га, мінус 21 сантыметр. Мясцовыя жыхары, аднак, кажуць, што такога абмялення Прыпяці не бачылі нават тады. Пажару ў чарнобыльскай зоне. Вецер можа несці дым у бок Гомельшчыны. Пра гэта паведамляе выданне «Флагшток» са спасылкаю на сервісы касмічных здымкаў. Асяродак узгарання зафіксавалі ў пойме Прыпяці на тэрыторыі украінскай зоны адчужэння. Гэта прыкладна за 9 кіламетраў ад саркафагу Чарнобыльскай АЭС і за 6 кіламетраў ад мяжы з Беларуссю. Паводле «Флагштока» паўночна-заходні вецер нясе прадукты гарэння праз поўдзень Брагінскага раёну, а далей у бок Гомельскага раёну. Разам з дымам тэарэтычна могуць пераносіцца радыёактыўныя часціцы, якія назапасіліся ў глебе пасля чарнобыльскай аварыі. Сярод іх цэзій-137 і стронцый-90. Жыхарам Камарына і суседніх паселішчаў раіць сачыць за якасцю паветра. 13 жніўня украінскія ратавальнікі паведамлялі пра 3 пажары ў зоне адчужэння агульнай плошчаю 3,5 гектары. Беларускі рубель слабее да долара і еўра на фоне паслаблення расійскай валюты. За тыдзень долар падаражэў на 1,43% да 2 рублёў 99 копеек. Еўра вырас да 3 рублёў 46 копеек. Пры гэтым да расійскага рубля беларускі наадварот умацоўваецца за апошнія 2 месяцы больш, чым на 7%. Старэйшая навуковая працаўніца цэнтру Бэрок Настасія Лузгіна звязвае слабасць расійскай валюты з ваганнямі цэнаў на нафту, новымі санкцыямі, украінскімі атакамі на нафтавую інфраструктуру і змякчэннем грашова-крэдытнай палітыкі. Павелічэнне імпарту нафтапрадуктаў таксама пагаршае паказнікі вонкавага гандлю. Нарэшце на курс рубля ціснуць вырослыя аб'ёмы куплі замежнай валюты Мінфінам у межах бюджэтнага правіла. У Расіі з 7 жніўня да 4 верасня штодзённыя аб'ёмы павялічаныя на 20% у параўнанні з папярэднім месяцам. На наступным тыдні долар можа перавысіць 3 беларускія рублі і вагацца ў межах ад 2 рублёў 96 копеек да 3 рублёў 2 копеек. Рэзкія ваганні беларускага рубля можа згладжваць Нацыянальны банк, выходзячы на валютны рынак у якасці прадаўца замежнай валюты. Некаторым людзям можна і павучыцца. Вельмі выхаванага пешахода заўважылі ў Беразіне. На відэарэгістратар аднаго з аўтаў трапіў сабачка, які вырашыў перайсці дарогу строга паводле правілаў. Ён спыніўся каля зебры, дачакаўся бяспечнага моманту і паглядзіце самі. У Беларусі найбліжэйшыя дні будуць дажджлівымі і адносна прахалоднымі. Ужо заўтра краіну накрые цыклон з тэрыторыі Украіны. На большай частцы тэрыторыі дажджы месцамі моцныя. На паўднёвым усходзе магчымыя навальніцы і шквалісты вецер. Уначы ад плюс 9 да 15, удзень ад 14 да 20 градусаў. На паўднёвым усходзе да плюс 27. У Беларусі абвешчаны аранжавы ўзровень небяспекі. Магчымыя парушэнні ў працы транспарту і камунальных службаў, існуе пагроза падтапленняў. 19 жніўня захаваецца воблачнасць з праясненнямі, чакаюцца кароткачасовыя дажджы. Магчымыя навальніцы ўначы да плюс 14, удзень ад 17 да 24 градусаў. 20 жніўня атмасферныя франты прынясуць кароткачасовыя дажджы і месцамі навальніцы, днём да плюс 26 градусаў.
Нагадаю, што паводле Мінлясгасу па ўсёй тэрыторыі Беларусі дзейнічаюць забароны і абмежаванні на наведванне лясоў. Пры абмежаванні заходзіць у лес можна для прагулак, сабраць грыбы або ягады. Забарона ж мае на ўвазе пад сабой тое, што лясныя масівы нельга наведваць катэгарычна, у тым ліку для прагулак, адпачынку на прыродзе і іншага. На гэтым мы сёння ставім кропку, а вы стаўце лайки, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.